Вы глядзіце і слухаеце канал «Гісторыя на свабодзе». З Прагі вас вітае Сергей Абламейка. На якіх падставах адбывалася фармаванне беларускай нацыянальнай ідэнтычнасці ў канцы 19-га, пачатку 20-га стагоддзяў? Якое месца ў гэтых працэсах займала беларуская мова? Як і кім тагачасныя беларускія дзеячы бачылі і называлі сябе і сваіх суседзяў? Пра гэта і пра іншае мы пагаворым з доктарам філалогіі, аўтарам абароненай сёлета ў Варшаве дысертацыі «Беларуская мова як фактар фармавання беларускай нацыянальнай ідэнтычнасці ў перыяд рэвалюцыі 1905-1907 гадоў» у публіцыстыцы першых беларускамоўных газет «Наша доля» і «Наша ніва» Віктарам Корбутам. Добрый дзень, Віктар. Добрый дзень, Сергей. Добрый дзень, паважаныя гледачы радыё «Свабода». У вашай дысертацыі ёсць раздзел пад назвай «Фармаванне уяўленняў аб Беларусі і беларускай мове ў 19-м, пачатку 20-га стагоддзяў і праблема статусу беларускай мовы» на старонках газет «Наша доля» і «Наша ніва». Не маглі б вы коротка ахарактарызаваць гэтае ўяўленне аб Беларусі і беларускай мове ў 19-м, пачатку 20-га стагоддзяў? Коротка характарызаваць гэта дастаткова складана, таму што гэта пытанне дагэтуль выклікае многа спрэчак, і я лічу, што яно яшчэ патрабуе грунтоўнага даследавання, таму што, як вядома, вядомы гісторык Александр Белы даследаваў і таксама гісторык Олег Латышонак гэту праблему да канца 18 стагоддзя, аднак вось па 19 стагоддзі ёсць толькі фрагментарныя даследаванні. Я паспрабаваў трошачкі абагульніць гэты матэрыял. І трэба сказаць, што у беларускай літаратурнай мове лексема «Беларусь», якая нам сёння здаецца звыклай, замацавалася толькі к пачатку 20 стагоддзя. Але ў той час паралельна выкарыстоўвалася і форма «Белая Русь». У тым жа часе былі шырока распаўсюджаны формы «на Беларусі» і «у Беларусі». І трэба сказаць, што, напрыклад, яшчэ ў Францішка Богушевіча ў 1890-е гады мы сустракаем такую лексему, як «Беларусія» на беларускай мове. Інакш кажучы, у той час яшчэ нават не было адзінай агульнапрынятай назвы. У той жа час на старонках нашай долі і нашай нівы фарміравалася уяўленне пра Беларусь і Літву як пра адну гісторыка-культурную прастору. Напрыклад, тут я зацытую фрагмент публікацыі газеты. «Увесь наш край беларуска-літоўскі, который калісь станавіў незалежнае вялікае княжаства літоўскае». І Беларусь прадстаўлялася і як асобная краіна, і як частка Літвы, былога вялікага княства літоўска. І гэта выразна відаць, напрыклад, на прыкладзе назвы пастаянных рубрык гэтых газет з Беларусі і Літвы. Рубрыкі з Беларусі не было, менавіта з Беларусі і Літвы. І гэты дуалізм ва ўяўленнях пра Беларусь захоўваўся ў свядомасці дзеячаў беларускага руху доўга. І гэта таксама ўплывала на іх схільнасць пазней да стварэння або адраджэння беларуска-літоўскай дзяржавы. Адпаведна, існавала як бы дзве Беларусі ў свядомасці. Лінгвістычная – гэта тэрыторыя распаўсюджання беларускай мовы, і гістарычна-геаграфічная. Лінгвістычная гэта тэрыторыя, яна была ад Беластока да Смаленска. Гістарычна-геаграфічная была трохі вузейшая, она была ад Гродна да Віцебска, груба кажучы. Тым не менш, яны не супадалі ўсё роўна, таму што на абедзвюх гэтых тэрыторыях былі памежныя зоны, дзе перасякаліся беларуская і літоўская, беларуская і польская, беларуская і латгальская мовы. Таму фактычна пытанне гэта у той час яшчэ не было такое, адказ на гэта пытанне яшчэ не быў такі адназначны. Хаця трэба сказаць, што вось менавіта ў той час было канчаткова акрэслена, што беларусы гэта беларускамоўныя людзі, і што Беларусь там, дзе гучыць беларуская мова. Прычым гэта сцвярджалі амаль адначасова у канцы 19 стагоддзя два трохі розныя чалавекі.
католік і літоўскі паляк родам з-пад Вільні, польскі і беларускі паэт Францішак Багушевіч, і прадстаўнік заходнерусізму, выхадзец з-пад Гродна, які лічыцца цяпер заснавальнікам беларускага мовазнаўства Еўфім Ікарскі. Усе яны амаль у адзін час акрэслілі граніцы Беларусі менавіта як тэрыторыі, дзе пашырана беларуская мова. І ўжо адзін з айцоў сучаснага беларускага нацыянальнага руху Ян Луцкевіч у 1904 годзе ў сваім нататніку, дзе ён напісаў невялікі тэкст жмення слоў пра Белую Русь, ён пісаў, што этнаграфічныя граніцы беларусаў і цяперака гэткі самы, што былі яшчэ ў даўніне у 11 і наступаючым веку. Тады ўжо спрабавалі беларускія дзеячы таксама сэнсаваць гэты гістарычны шлях беларусаў. Таму трэба сказаць, што фактычна толькі наша ніва і беларускі нацыянальны рух надалі ідэі Беларусі не толькі этнаграфічна, рэгіянальна, а менавіта нацыянальны сэнс. У сваёй дысертацыі вы называеце выдавецкую дзейнасць на беларускай мове і саму гэтую мову фактарам фармавання беларускай нацыянальнай ідэнтычнасці. І такое пытанне, як вы ацэньваеце гэты фактар? Ён быў важны ці вырашальны? Я лічу, што ён быў важны, гэта бясспрэчна, і мне здаецца, што ён быў і вырашальны. Як я ўжо сказаў, паколькі бацькі беларускага руху, яны ўяўлялі Беларусь як менавіта тэрыторыю, дзе гавораць па-беларуску, адпаведна, тут не ўзнікае ніякіх сумненняў, каго яны лічылі беларусамі. Аднак трэба сказаць, што гэта не была нейкая іх вынаходка, таму што на самай справе ўжо ў той час гэта была пэўная тэндэнцыя. Значыць, па-першае, трэба сказаць, што адбыўся усеагульны перапіс насельніцтва расійскай імперыі ў 1897 годзе. І там якраз пытанне аб мове было адным з ключавым, нягледзячы на тое, што там беларуская мова была класіфікавана як наречие рускай мовы. Тым не менш, там выразна было прапісана, што гэта асобнае племя і асобная група насельніцтва. Аднак для нас праблема заключаецца ў тым, што там няма даных пра нацыянальную свядомасць. Бо калі мяшчане і дваране, шляхта самі заяўлялі аб тым, якую мову яны лічаць роднай, то сяляне яны на гэта пытанне не адказвалі. За іх гэта рабілі розныя службовыя асобы, якім было даручана гэта рабіць. Такім чынам, тыя даныя, якія там маем, гэта погляд з боку тых службовых асоб расійскай імперыі. Тым не менш, яны не фальсіфікавалі рэальнасць, яны не ставілі мэтай. Значыць, яны маглі фальсіфікаваць нейкія асобныя даныя, натуральна, але яны не фальсіфікавалі агульнай карціны і яны не прыпісвалі, умоўна кажучы, беларусам велікарускую. Таму фактычна гэтыя даныя таксама могуць быць выкарыстаны. І ў той жа час мы бачылі сітуацыю, якая была тады 120 гадоў і больш гадоў таму, калі не было ні беларускіх школ, толькі з'явіліся беларускія газеты. І для ўлад расійскай імперыі гэта была нармальная сітуацыя, таму што яны не лічылі беларусаў асобнай нацыяй, беларускую мову асобнай мовай. Адпаведна, няма нацыі, няма мовы, няма школ, няма справаводства і гэтак далей. Ну вось вы назвалі Францішка Багушевіча толькі што палякам. Мы ведаем, што гэта аўтар маніфесту «Не пакідайце ж мовы нашай беларускай», фактычна нацыянальнага маніфесту, з гістарычнай лекцыяй у ім, дзе ён называе Беларусь цэнтральнай часткай Вялікага княства Літоўскага. І таму пытанне ў гэтай сувязі. Якой была ідэнтычнасць беларускіх нацыянальных актывістаў пачатку 20-го стагоддзя? І якія былі назвы і вобразы суседніх народаў на старонках газет «Наша доля» і «Наша ніва»?
ну, калі мы глядзім на іх у тым жа кантэксце фармавання беларускай нацыянальнай ідэнтычнасці? Я толькі ўдакладню, што я яго назваў літоўскім палякам, гэта трошачкі іншае, гэта не зусім паляк. Гэта я дазволю Я б яго і зусім не назваў палякам, але это ваше права, вы як хочаце. Я дазволю себе пожартаваць, гэта паляк са знакам якасці, але гэта толькі жарт. На самай справе я не выпадкова так сказаў, таму што Францішак Багушевіч яшчэ не быў беларускім нацыянальным дзеячам, менавіта па той прычыне, што ён яшчэ не ўсведамляў сябе беларусам, у яго не было праграмы фактычна фарміравання асобнай беларускай нацыі. Але ў той жа час Францішак Багушевіч быў прарокам беларускай нацыі. Ён быў фактычна такім прабацькам. А бацькамі беларускай нацыі былі Ян і Антон Луцкевіч, якія упершыню заявілі, што яны беларусы. Яны ўжо не сумняваліся ў гэтым. Багушевіч ён быў чалавекам польскай культуры, ён пісаў па-польску, не толькі па-беларуску. І такімі былі ўсе ў 19 стагоддзі тутэйшыя інтэлектуалы. Усе былі звязаны з польскай культурай, з польскай ідэнтычнасцю. І толькі Луцкевічы адны з першых. Яны выйшлі як бы з гэтага польскага асяроддзя. І гэта для іх было таксама пэўнай траўматычнай з'явай. Цікава, як яны выйшлі. Бо іх прыклад вельмі паказальны, паколькі ўвогуле браты Луцкевіч нарадзіліся ў Шаўлях, Шаўляе, ў Літве, у 1881 годзе адзін, у 84 годзе другі. І у 1890 годзе Ян Луцкевіч паступіў у Мікалаеўскую гімназію ў Лібаве, это цяпер Ліяпая ў Латвіі. І паводле ўспамінаў брата Антона зышоўся з таварышамі літвінамі, гуртаваўшыміся каля старога літоўскага дзеяча Амбразайціса. І тут, на сходках у цеснай кватэрцы старога фанатычнага літоўскага рэвалюцыянера, у душы 13-14гадовага хлопца родзіцца думка, што і яго народ тых мужикоў у шэрых світках, з якімі ён сустракаўся толькі калі-некалі ўлетку на вёсцы ў Бабак у Вілейскім павеце, у ваколіцы Красна, мае такое ж права да лепшага эканамічнага быту і пашаны яго мовы, як літвіны і латышы. А добрае знаёмства з мінуўшчынай бацькаўшчыны гаварыла яму, што народ беларускі не заўсёды жыў так, як цяпер, што ён меў слаўную прошласць і нямала ўлажыў працы сваёй культурную скарбніцу. Гэта, як бачыце, быў у пэўным сэнсе пераварот. Пераварот у мазгах. І калі Луцкевічы пераехалі на сваю, скажам так, гістарычную бацькаўшчыну ў Мінск і пайшлі ў мінскую мужчынскую гімназію, то там да іх стаў прыходзіць Казімір Кастравіцкі, вядомы нам таксама Карусь Каганец. Ён чытаў ім беларускія вершы. Яны з ім гутарылі пра беларусаў. Там жа яны заклалі беларускую бібліятэчку, як піша Антон Луцкевіч, не гэтулькі беларускую па мове кніжак, бо такіх было яшчэ вельмі мала, сколькі па зместу. А Іван ці Ян, як знаўца гісторыі, якой ён пачаў вельмі цікавіцца ад 3 класа гімназіі ў Любаве, ён будзіў і развіваў у іншых нацыянальную свядомасць успамінамі аб слаўнай мінуўшчыне. І вось менавіта ў гэты перыяд адбываецца пераход гэтых літоўскіх палякаў, якімі таксама былі паводле нараджэння і браты Луцкевіча, на наступны этап да сцвярджэння самастойнасці, самабытнасці беларусаў, да выпрацоўкі ўласнай канцэпцыі аб беларускім народзе, беларускай нацыі. І, як бачым, падштурхнулі да гэтага Луцкевічаў таварышы літвіны. І цікавасць і прыязнасць да літоўцаў у іх заўсёды захоўвалася. Зрэшты, гэта лёгка патлумачыць, бо літоўцы таксама, літоўскі нацыянальны рух, ён выйшаў з гэтых літоўскіх палякаў. Так, бо мы памятаем цудоўна, што многія першыя творы па гісторыі Літвы пісаліся на польскай мове, напрыклад, той жа Тэодар Нарбут, Уладыслаў Сыракомля, Адам Ганоры Кіркор. Это пры тым, што той жа Кіркор і Сыракомля паходзяць з тэрыторыі сучаснай Беларусі, так? Але яны лічылі сябе таксама літвінамі і патрыётамі Літвы, бо вось гэта асяроддзе Вільню, якім яны
варыліся, і оно на іх рабіла пэўны ўплыў. І нягледзячы на тое, што Кіркор быў з-пад Мсціслава, Сараком, здаецца, з-пад Бабруйска, калі я не памыляюся, вось яны станавіліся літвінамі. Гэта, ведаеце, вельмі складанае пытанне менавіта ідэнтычнасці і фарміравання, калі ты адчуваеш сябе не тым, кім ты нарадзіўся, а тым, кім ты стаў у выніку засваення пэўных ведаў гістарычных. І нават нягледзячы на тое, што ў 1903 годзе, калі Ян Луцкевіч знаходзіўся ў Санкт-Петербургу, удзельнічаў там у вулічнай дэманстрацыі 1 мая, і паліцыя ў графе «Народнасць» запісала яго «паляк», ён ужо тады быў беларусам. Дык яшчэ раз падсумуем, як яны называлі сябе і суседзяў, дзеячы, якія гуртаваліся вакол нашай Нівы? Гэта асобнае пытанне. Я яго грунтоўна вывучыў, магу сказаць, што нават з'явілася ўжо некалькі публікацый на гэтую тэму, з якімі можна азнаёміцца, і яны ёсць як у інтэрнэце на маёй старонцы на сайце Акадэміі, і тым ліку я пакажу некалькі выданняў. Вось, напрыклад, гэта выданне, якое выйшло ў Варшаве. Тут ёсць артыкул пра літоўцаў і беларусаў паводле матэрыялаў маёй дысертацыі. У выданні «Восточнославянские исследования», якое выйшло в Москве, ёсць артыкул пра беларусаў і рускіх. У яшчэ адным выданні, я покажу, «Jednostki języka в сістэме і в тэксце», якое выйшло ў Катавіцы, ёсць падрабязны агляд таго, як тэрміны выкарыстоўваліся Беларусь і Літва. Дык вось, працягваючы гаварыць пра нашу Ніву, я хацеў бы адзначыць, што для іх, напрыклад, такі тэрмін як літвін абазначаў літвінаў, літоўцаў. Яго альтэрнатывай было слова літоўцы, але оно, напрыклад, у 1906-1907 годах мною сустрэта толькі адзін раз, а ў слоўніку мовы нашай Нівы ўвогуле гэта тэрміна няма. Адзіным тэрмінам для літвінаў быў тэрмін літвін, так? Ён, я думаю, звязаны з польскай моўна-культурнай традыцыяй. Па-польску гэта літвін, так, літвіні. Тым не менш, для беларускай мовы першых дзесяцігоддзяў 20 стагоддзя, ды зрэшты для 19 стагоддзя, гэта была норма. Хаця у адным з дакументаў паўстанцаў 1863 года, які нядаўна быў выяўлены у Вільні, які апублікаваны, і у свой час нават пра гэтыя дакументы былі публікацыі на Радыё Свабода, там ёсць такі цікавы выраз, дзе гаворыцца на беларускай мове, што мы літоўцы, так? Ну вось яшчэ адзін, але вельмі рэдкі прыклад. Фактычна, кіруючыся традыцыі нашай Нівы, нашай долі, мы павінны былі б сёння перагледзець тэрміналогію, называць літоўцаў літвінамі, і гэта было папраўдна з пункту гледжання і гістарычна, і моўна. У той жа час для рускіх ці расейцаў выкарыстоўваўся тэрмін толькі рускі. Адначасовы прыметнік быў і рускі, і расейскі, а краіна толькі Расія. Вось такія трохі парадаксальныя факты беларускай мовы пачатку 20 стагоддзя. Тым не менш, з імі трэба лічыцца, іх трэба сур'ёзна разглядаць, у тым ліку, калі, напрыклад, вядуцца нейкія спрэчкі пра гэтыя тэрміны сёння. Ведаеце, я дазволю сабе выказаць такую прапанову да маіх калегаў, мовазнаўцаў, якія працуюць у Мінску, якія рыхтуюць нарматыўныя слоўнікі беларускай мовы. А ў слоўніках, як вядома, ёсць многа лексікі, якая пазначана як размоўная. Дык вось, пры захаванні сучасных тэрмінаў літоўцы, рускі, я думаю, што прынамсі як размоўныя можна ўвесці і тэрмін і Расія, і расейскі, і літвіны.
А час пакажа, што з гэтых тэрмінаў пераважыць, аднак яны падмацаваны вельмі сур'ёзнай літаратурнай традыцыяй. Яшчэ раз падсумуем ролю беларускай мовы ў гісторыі Беларусі, бо дысертацыя ваша гэтаму прысвечана. І от калі браць гісторыю Беларусі за ўсё 20-е стагоддзе, у яе сувязі з беларускай мовай, на якое месца вы паставілі б беларускую мову? На першае месца. І таму на яе нацэлены асноўныя намаганні ворагаў беларушчыны. Напомню, гэта выраз нямой Янкі Купалы. У 1906-1907 годах і ў наступныя гады перад першымі беларускімі актывістамі стаяла складаная задача сфарміраваць і развіць на старонках газет «Наша доля, наша ніва» беларускую нацыянальную мову, пачынаючы ад правапісу і граматыкі да літаратурнай творчасці ў розных жанрах. І менавіта ў мове першыя беларускія нацыянальныя актывісты бачылі аснову беларускай нацыянальнай ідэнтычнасці. Яны не толькі ўсведамлялі факт самабытнасці беларусаў, пра што пісалі этнографы яшчэ ў 19 стагоддзі, але і абгрунтоўвалі іх самастойнасць менавіта як нацыі. Для іх Беларусь мела ўжо іншы сэнс, не толькі рэгіянальны, не толькі этнаграфічны, а нацыянальны, які быў у прамой залежнасці ад мовы. І вось пачатая імі работа братамі Луцкевічамі, Алаізай Пашкевіч-цёткай, Янкам Купалам, Якубам Коласам і многімі іншымі. Работа, яна прывяла ў выніку к павышэнню статусу беларускай мовы ад дыялекта да мовы нацыі. Упершыню яна такой была прызнана падчас нямецкай акупацыі ў 1915-18 годах. Затым у савецкай Расіі, дзе ўжо з 1918 года стала выкарыстоўвацца ў дзяржаўных установах РСФСР. Беларуская мова атрымала статус дзяржаўнай Беларускай Народнай Рэспубліцы ў 1918 годзе, у Сацыялістычнай Савецкай Рэспубліцы Беларусі ў 1919 годзе. І я думаю, што ўсе падставы меў сцвярджаць Вацлаў Ластоўскі ў тым жа 1918 годзе на старонках газеты «Вольная Беларусь», якая тады выходзіла ў Менску і была звязана з кіруючымі органамі Беларускай Народнай Рэспублікі, што народ або нацыя – гэта людзі, якія гавораць адной мовай, засяляюць супольны край і такім чынам складаюць адну вялікую сям'ю, народ, нацыю. Ластоўскі задаваўся пытаннем, па чым лягчэй спазнаць, што мы беларусы? Я адказваў, найлягчэй гэта спазнаць па нашай мове. Мова злучае людзей у адзін народ. У 1922 годзе пісьменнік і мовазнавец Язэп Лёсік, які, дарэчы, у 18 годзе рэдагаваў «Вольную Беларусь», і быў таксама ў свой час звязаны з нашай нівай, напісаў, што мова сама па сабе не становіць яшчэ рашучай прыметы нацыі. Бо можа быць два і больш народаў, ангельцы і ірландцы, з аднаю моваю. Але яна найчасцей служыць звязуючым ланцугом, што злучае пасобных людзей у адну нацыю і ў адзін народ. Цяпер, піша Лёсік, нас злучае ў адзін непадзельны беларусінскі народ, толькі наша беларусінская мова. Іншага злучніка ў беларускага народа пакуль што няма. І вось мы выйшлі на сучаснасць. І якраз у пачатку 2010-х гадоў Беларусі пачалася дыскусія аб ролі беларускай мовы ў фармаванні нацыі. Ішла яна актыўна і на сайце Радыё Свабода ў тым ліку. Знайшліся навукоўцы, палітолагі і бізнесмены, якія казалі, што для паспяховага фармавання і існавання беларускай нацыі беларуская мова не патрэбная. Ну і натуральна прыводзілі Ірландыю, якую вы толькі што згадалі. І от казалі, што дастаткова, каб беларусы адчувалі сябе грамадзянамі адной краіны і разам дбалі пра палісаднікі каля сваіх пад'ездаў. Што вы скажаце ў адказ на вот такія аргументы? Патрэбная беларуская мова беларусам у нашы дні і ў будучыні ці не? Я думаю, што адказ на гэта пытанне відавочны. Я, па-мойму, яго ўжо даў. Але для того, каб даць правільны адказ, трэба разумець гістарычныя, сапраўдныя пачаткі беларускай нацыі і таго працэсу фарміравання беларускай мовы і беларускай нацыянальнай ідэі. Нагрунтавалася на ідэі аб тым, што беларусы – гэта беларускамоўныя людзі, я яшчэ раз гэта падкрэслю. Яна была, гэта ідэя агучана і Францішкам Багушевічам, і Яўфіміем Карскім,
і ператворана ў нацыянальную ідэю братамі Луцкевічамі і ўсімі тымі, хто згуртаваўся вакол нашай нівы ў Вільні. Таму, каб збудаваць беларускую нацыю, трэба ведаць беларускую мову, карыстацца ёю. З рускай мовай будзе толькі рускі мір у гэтак званай стране для жизни. Магчыма, з невероятнымі перспектывамі. Але гэта будзе не Беларусь. Або як у Орвелла, дзе вайна гэта мір, слова Беларусь будзе азначаць не Беларусь, а нешта іншае, і, на жаль, гэта ўжо становіцца фактам. Ну, вас падтрымвае і нобелеўская лаўрэатка Святлана Алексіевіч, якая некалькі гадоў назад таксама сказала, што якая ў нас можа быць нацыянальная ідэя, толькі свая нацыянальная дзяржава, а ў ёй наша беларуская мова. Дзякуй, Віктар, за гутарку. Дзякуй вялікі вам, Сергей, і вашым калегам з Радыё Свабода і ўсім нашым гледачам. На сувязі быў беларускі філолог і гісторык з Варшавы, доктар філалогіі Віктар Корбут. У Празе для вас працаваў Сергей Абламейка.